У 1992 годзе Беларусь азначыла аж на тысячагоддзе прыняцця хрысціянства. Калі мы хрысціліся ў 992 годзе, ніякай Масквы, што вельмі важна, яшчэ не было. Дык як мы пасля так сталася, што апынуліся ў маскоўскім патрыархаце. Чаму нашы праваслаўныя продкі ваявалі з усходнімі тыпу аднаверцамі? Што такое беларуская аўтакефальная праваслаўная царква і чаму у маскалёў ад яе натуральна падгарае? Мы канал «Загляне сонца». Давайте пра ўсё гэта сёння і пагаворым. Месца для падзякаў усёй каманды мы адзначаем нашых фундатараў. Менавіта праз вашу дапамогу наш праект жыве. Ну то бок ён такі ж наш, як і ваш. І хацелася б, каб гэты праект жыў як мага даўжэй. Падпісана ўжо больш за 320 і гэта ўражвае, гэта проста топ. Дзякуй кожнаму і кожнай. Калі хочаце павялічыць гэтую колькасць супорцераў і дапамагчы беларускаму Ютубу, усе неабходныя інструменты ёсць у апісанні гэтага відоса. Я ж в сваю чаргу прапаноўваю яго працягнуць глядзець далей. Хрысціянства, як лічыцца, да нас прыйшло аж на ў 10 стагоддзі. Яшчэ не праваслаўе ці каталіцтва, бо раскол хрысціянскага свету надышоў толькі ў 1054 годзе. Мы маем дату заснавання, напрыклад, Полацкай епархіі, 992 год, заснаванне Тураўскай епархіі, 1005 год. Хрысціяне сюды заплывалі і раней. Ёсць тэма пра Торвальда, вандроўніка з Ісланды, аж з Ісландыі, які нібыта хрысціў Полацак і нават пакінуў па сабе царкву Яна Прадвесніка і цэлы манастыр на гары, дзе і быў пахаваны. Але гэта такі гістарычны дэтэктыў і тэма на асобны выпуск. У нашага гістарычнага рэдактара чэшцца ручкі яго напісаць, таму калі хочаце, калі ласка, напішыце ў каментарах, так ці не. Адзін з самых ранніх хрысціянскіх цэнтраў гэта, што цікава, Заслаўе, куды Владзімір з Кіева выслаў Рагнеду і ейнага сына Ізяслава. Там яны заклалі манастыр, а Рагнеда ў далейшым стала ці не першай вядомай па імені манахіні ў нашым рэгіёне. Магчыма, нават і першай. Ізяслаў жа, ейны сын, стаў асветнікам, тапіў за культуру. Што важна разумець, калі мы кажам пра ўсе гэтыя манастары /цэрквы. Чым яны там займаліся, апроч таго, што служылі Богу, свайму непасрэднаму кіраўніку. Царква пачала выконваць частку судовых функцый. Разрулівала, напрыклад, сямейныя спрэчкі. Бараніла ў судах сіротаў, за якіх не было каму тапіць, што зразумела. Мега важным была таксама дыпламатычная функцыя, бо гэта ж людзі пісьменныя і, што важна, вандроўныя. Канешне, асвета, пашырэнне пісьменнасці. Манахі і святары часта адказвалі нават за сістэму мераў і вагаў на торгах. Часам ім даручалі захоўваць княскі скарб. Прычына вельмі простая. Гэтым людзям натуральна давяралі. Тэма не толькі пра малітвы, а пра рэальныя сацыяльныя палітычныя функцыі, якія штурхалі грамадства наперад. Таму яно і важна. Калі ты князь, то лепш мець у сябе царкву як карпарацыю. І, канешне, гэта далучае цябе да цэлай сям'і цывілізаваных народаў. Адчыняе дарогу да дынастычных шлюбаў, кантакты, шырокую дыпламатыю. А тое, што побач было паганства, існавала сабе, вельмі шчасліва існавала, нікому як бы яно не замінала. Давайте такую аналогію правядзем, каб усё гэта зафіксаваць і запомніць. Цэрквы і манастары ставалі такімі вежамі сувязямі, якія раздавалі інтэрнэт на нейкі канкрэтны абшар. Праз іх ты нібы атрымліваеш выхад у глобальную сетку. Ад банальнай граматы да твораў грэцкіх класікаў, якія можаш прачытаць. І, канешне, дыпламатыя. Веды пра свет, табе ёсць пра што і на якой мове пагаварыць з купцом, напрыклад, з Візантыі. Ён таксама, дарэчы, хрысціянін. І, канешне, гэта статус. Хто-небудзь можа сказаць панты, але давайте на статусе засярэдзімся. Полацкая Сафія, напрыклад, гэта прыкмета суверэннасці. Свая Сафія была таксама ў Новгарадзе і Кіеве. То бок расклад вельмі проста. Маеш такі сабор, рэспект, ты наш, ты ў клубе. Уся движуха Ефрасіні Полацкай, гісторыя пра крыж, пра школы, пра асвету, пра будоўлю цэрква, пра круценныя роспісы, гэта таксама статус. Ты бачыш гэта ўсё, уражваешся. Кірыла Тураўскі, тураўская рукапісная Евангелія, адзін з найстарэйшых помнікаў славянскага пісьма наогул. І гэта ўсё 11-12 стагоддзя. Нагадваю, першая згадка пра Маскву гэта 1149 год. Ні пра які маскоўскі патрыархат сярод іхных балотаў ніхто нават не ведаў і не пачынаў думаць. Мы арыентаваліся на Візантыю і Канстантинополь, дзе засядаў сусветны патрыархат.
Культурно, ну і в плані ієрархії, наша церква була зв'язана з Києвом, ну і далі з Візантиєю, з Балканами і з Константинополем. Але на месцах церква приймала завжди мясовые правила, то бок народные рысы мела. Гэта не была такая бездушная франшиза, по типу, вось у вас есть Starbucks, які і в Сіэтлі, і в Берліні, і ва ўмоўным там Сінгапурі аднолькавы. Мы ведаем, напрыклад, Лаўрышэўскае Евангелие, вельмі прыгожы густоўны помнік мастацтва 14 стагоддзя з выявамі анёлаў, евангелістаў, шрыфтамі вельмі крутымі, а на вокладцы, як лічыцца, выява Войшалка, сына Міндоўга, які заснаваў той манастыр у сярэдзіне 13 стагоддзя. У летапісах ён пазначаны як Лаўрыш, таму нібы і манастыр лаўрышскі. І нават калі ты не крэпка веруючы, але ты з'яўляешся палітыкам-дзяржаўнікам, дык разумееш сэнс усяго гэтага. Вельмі яскравы прыклад гэта Альгерд. Пры ім ужо існавала літоўская мітраполія са сваім мітрапалітам з тытулам літоўскі, кіеўскі ўсія Русі. Сестра ў князя праваслаўная. Падчас княжання ў Віцебску ён таксама пахрысціўся ў праваслаўі. І жонку ён меў праваслаўную. Гэта, конечно, не замінала Альгерду па традыцыі быць пахаваным разам аж на з 18 конямі, як дзяды і прадзеды. Але князі разумелі, калі ў цябе 9/10 насельніцтва праваслаўныя, трэба лічыцца з гэтымі грамадзянамі ВКЛ. Ну і лічыліся, што вельмі і вельмі важна. У нас фармаваліся не толькі свае традыцыі ад розныя там ад кіеўскіх ці новгарадскіх, пскоўскіх, але і свой пул святых. І гэта не толькі мейнстрымныя Ефрасіня Полацкая і Кірыла Тураўскі. Глядзіце, менш вядомы Лаўрэнці Тураўскі. Ён умеў лічыцца, умеў выганяць дэманаў і рабіць розныя цуды яшчэ пры жыцці. Ці вось Елісей Лаўрышскі. Той па паданню зрабіў цуд ужо пасля смерці, бо перапужаў татараў, якія прыехалі нас грабіць і забіваць. Тыя ўбачылі войска на конях, якое насамрэч не было, і свалілі шчасліва, куды яны там сабе шлі. Ці вось Меркурый Смаленскі, які бараніў нашы землі ад татараў, а пасля стаў пакравіцелем воінства мілітары святым карацей. Дэталі яго рыштунка раздавалі па беларускіх цэрквах і манастырах. Пра яго мы, дарэчы, казалі ў выпуску пра Смаленск. Калі не глядзелі, калі ласка, паглядзіце. Ну і калі вам бяспечна, калі ласка, падпішыцца на наш канал, будзе вельмі і вельмі крута. І гэта важна, нават калі ты ў гэта не верыш, бо мець Марвел нябесных заступнікаў гэта таксама пра суверэннасць. Паглядзіце таксама на нашы іконы, менавіта нашыя. І гэты іканапіс, ён вельмі цікавы і адметны. Рускія вось любяць нам расказваць пра свайго іканапіса Андрэя Рублёва. Які ж ён геніяльны, ну проста вяршыня вяршыняў. Але лічыцца, што ў яго вельмі кансерватыўны візантыйскі канон на ягоных працах. Ну і ўсё. А ў нас нібыта творчасць, бо мы бралі заходнія прыклады, рэнесансныя, індывідуальныя. Таму у выніку маем што? Адметныя твары, дэталі. Вось Маці Божая ў вышыванцы з арнаментам, напрыклад. Ну, крута, я лічу. А вось шарашоўскія святыя твары вельмі рэалістычныя і жывыя. Ці вось выява святого Міколы. Побач Полацкая Сафія і Полацкая ратуша. З нашымі святымі хочацца как бы пазнаёміцца, паразмаўляць, а не толькі лоб аб зямлю біць, бо яны такія вось кіраўнікі зверху ўніз на нас глядзяць. А 14 стагоддзя у нас свая літоўская мітраполія, якая падпарадкоўвалася менавіта Константынополю. Нашы мітрапаліты літоўскія з дадаткам усія Русі. Цэнтр знаходзіўся ў Наваградку. Пазней у Вільні, сядзібай у Прычысцінскай царкве 1346 года пабудовы. Вось так. І мітрапаліты, што вельмі важна, акурат нашы, а не з якой-небудзь умоўнай ці неумоўнай Кастрамы. Вось, напрыклад, Іосіф Солтан. Ён родам з Лагойшчыны. У часе вайны з Масквой за Смаленск захаваў вернасць князю Александру і не пайшоў да маскалёў служыць. Мітрапаліт Міхал Рагоза з Менскага воеводства. Ён пазней стаў адным з архітэктараў праектаў царкоўнай уніі. Быў нават мітрапаліт Пратасевіч. Не блытайце, самі ведаеце з кім. А калі і былі ў нас чужыя, загранічныя, імпартныя, так бы мовіць, мітрапаліты, напрыклад, як Рыгор Цамблак, дык яны былі з Балканаў, Балгарыі ці Грэцыі, з бок старажытных праваслаўных цэнтраў, а не зноў ж такі па ўсёй павазе да Кастрамы якой-небудзь. Праваслаўе трымалася не толькі на святарах і мітрапалітах, але і на свецкіх людзях, якія ўваходзілі ў брацтвы, арганізоўвалі школы. Што важна, яны данацілі, як вы сёння можете заданаціць на праект «Загляне сонца». Усе адпаведныя інструменты ёсць у апісанні гэтага відоса. То бок, глядзіце, вы як Агінскія, Валовічы, Сапегі, Храптовічы, Алелькавічы, Астрожскі, гэта старыя праваслаўныя рускія роды, стаўпы веры, так бы мовіць, як пра іх тады пісалі. Іх праваслаўнасць была цалкам натуральнай і зусім не перашкаджала ваяваць з маскавітамі, ну, нібыта аднаверцамі. Бо наша царква больш старажытная, першакласная. Што ім тыя маскавіты
выклікаць, скажыце ласка. Пакуль думаеце, давайте доб'емся. У выніку давайте паразмаўляем пра тое, што адбывалася там на балотах. Масковія, да, Масковіі гэта Залессе, Уладзіміра Суздальская зямля, дзе засела асобная ветка, прости господи, Рурикавічы, вітанне майму лагапеду. Яны заўжды варагавалі і з Кіевам, і з намі. Ну і вось, яшчэ ў 1169 годзе князь Андрэй Багалюбскі зрабіў першую спробу, каб патрыарх Канстанцінопаля зацвердзіў ягонага пратэжэ як лідара праваслаўнай царквы, чалавека з імём Фёдор Волхв. Вельмі характэрна, што Волх, то бок гэта чалавек з такой паганскай біяграфіяй. 13 стагоддзе нашэсце Арды. Заходняя частка царквы захоўвала большую самастойнасць, нават калі Кіеў быў заняты. Дык цэнтр пераехаў у Галіцка-Валынскае княства. Ну і к нам, канешне. А вось усходняя частка аказалася пад Ардой. Татары, што трэба зазначыць, узялі праваслаўе пад кантроль, але не знішчылі цалкам, нават вызвалілі ад падаткаў. У сталіцы Арды быў свой па тыпу праваслаўны цэнтр. І вось атрымліваецца, што калыска РПЦ, яна не ў Кіеве, яна там, дзесьці ў Ардзе. Калі нашы вызвалілі Кіеў пры Альгердзе і Кістуце, то аднавілі там праваслаўны цэнтр сілы і ўсё нібыта было гуд. І так да 15 стагоддзя ўсё сваё. І толькі ў тым самым 15 стагоддзе пачалі адбывацца дзіўныя рэчы. На кананічнасць з'явіўся яшчэ адзін прэтэндэнт. Ну вы разумееце, адкуль ён паходзіў. 1448 год. Масковія, дзіця Арды, вырашае прасоўваць сваё праваслаўе як ідэалагічную зброю. У гэтым годзе была абвешчана незаконная і некананічная маскоўская мітраполія. Маскалі скарысталіся момантам, бо туркі захапілі Канстанцінополь і там тамтэйшаму патрыарху было как бы не да таго. Нашы, канешне, ўсё гэта не прызналі, таму атрымалася два мітрапаліта. Літоўскі, кіеўскі і ўсія Русі і іхні самазваны маскоўскі, кіеўскі, ўсія Русі. З маскалямі мы воюем ужо нон-стоп. Гэта падлівае масла ў агонь, бо ты падкрэсліваць сваю веру. Ну і тренд на рэлігійны фанатызм, які, на жаль, не мінуў нашу саюзную з палякамі дзяржаву. У адрозненне ад тых самых туркаў, якія все зрабілі вельмі грамотна, і татараў, якія таксама все зрабілі вельмі грамотна, каталікі праваслаўных не дужа талеравалі. Як вынік, страта пазіцыі нашага праваслаўя. Яшчэ да 1560-х удавалася захоўваць раўнавагу, а пасля ўжо все, торба. Берасцейская царкоўная унія з рыма-каталікамі. Міхал Рагоза, праваслаўны мітрапаліт, наш мітрапаліт, яшчэ яе падтрымаў. Шмат кажуць, нібыта гэта здрада, прадаўся лацінянам. Ёсць існуе і іншы погляд. Унія стала апошнім бастыёнам праваслаўнай традыцыі, каб захаваць свой пласт культуры і не пайсці пад маскалёў. Урэшце, вера ж адна, хрысціянства, дык чаму б і не. Абсалютна большасць цэркваў і іерархаў далучыліся да уніі, праваслаўе захавалася, як мінімум у выглядзе магілёўскай епархіі. Але ж маскалі скарысталіся сітуацыяй і тут. 1589 год проста людзі абвясцілі сваю маскоўскую патрыархію дэкларатыўна. Ад Канстантынополя яны атрымалі не томас, такую афіцыяльную паперчыну, а тупа ліст. Окей, мы прызнаем, што вы існуеце. То бок, гэта зноў некананічная нейкая лабуда. Проста абвесцілі пра сваю патрыархію па факце ейнага існавання. Хоць сам маскоўскі варыянт праваслаўя быў даволі дзіўным, падарожнікі і святары, якія там бывалі, хутчэй бачылі ў ім язычніцтва. Там царква не развівалася, бо на тэрыторыі не існавала рэнесансу, барока, і ўсё закансервавалася на перыядзе, калі прыйшлі татары. Ну, в прынцыпе, так і засталося. Нейкі свой дзіўны культ, толькі што з кірыліцай і крыжамі. Отец, вернись, отец! Всем народом молим! Отец, молим всем народом! Вернись, отец! Ну і далей уже распачаўся натуральны палітычны файт. Праваслаўная карта стала асноўнай ідэалагічнай тэмай Масквы. Тыпу украінскія і беларускія землі, уся Русь, іхняя кананічная тэрыторыя, а значыць і палітычная. Абарона мовы і веры, як зараз у Путина. А вот после крещения начала формироваться единая русская нация и русский народ. Вот православие сыграло эту объединяющую роль. Маскалі ўрэшце даціснулі Канстанцінополь дыпламатычна, каб кіеўскую мітраполію аддалі пад іхны маскоўскі патрыархат. Гэта ўжо 1686 год. Цікава, што ў 2018 Канстанцінополь прызнаў гэтае рашэнне несапраўдным і адмяніў. Урэшце маскалі з'елі ўкраіну разам з казакамі, а пасля дабраліся і да нашых земляў. Гэта канец 18 стагоддзя. Пачынаюцца падзелы Рэчы Паспалітай. Царкву, зразумела, уніфікуюць пад расійскі капыл. І тут аказалася, што ў нас у праваслаўі
Рознілася прыблізна ўсё: кнігі, спевы і нават спосаб крысціцца. Справа ў тым, што ў маскалёў часоў Кацярыны наогул быў кадравы і інтэлектуальны голад у царкве. Яе не было чым напоўніць. Таму менавіта наш Сімеон Полацкі вучыў дзяцей Алексея Михайловича, у тым ліку Петра. Ён жа, Сімеон Полацкі, быў першы паэт на Масковіі. Паглядзіце, як выглядалі ягоныя барочныя вершы. Помнікі літаратуры і каліграфіі. На Маскве ж не было барока, нагадваю. Маскалі зразумелі, што гэта не ок, таму пацягвалі найперш украінцаў. Самы яскравы прыклад – Феафан Пракаповіч, злы геній пры Пятры I, які прыдумаў ім назвацца Расіі, а не Масковіі. І тут самае цікавае для разумення, што ж такое РПЦ-МП. Это Российская православная царква Московского патрыархата. Пётр I узяў і адмяніў патрыарха. Вось таго патрыарха, якога яны так хацелі і дурылі галаву ўсяму Канстантинополю. Узяў і адмяніў. Замест яго царквой стаў кіраваць сінод, калектыўны бюрократычны орган. А сінодам стаў кіраваць, увага, обер-прокурор, ну то бок зашибісь. Трэба дадаць, што на Расіі трошкі пазней, але ўсё ж такі скасавалі нават таямніцу споведзі. То бок святар меў дакладаць міліцыянтам, калі нешта там пачуў непрыемнае, небяспечнае і стромнае. Царква стала проста дзяржаўным апаратам кантролю і ўздзеяння на насельніцтва. Ну і яшчэ буйной фінансавай карпорацыі. І так было, дарэчы, да самага канца Расійскай імперіі, да 1917 ці да 1918 года. Ну а для нашых земляў Расійская праваслаўная царква стала яшчэ і элементам русіфікацыі, бо гэта ж частка адміністратыўна-каманднай сістэмы Расіі. Пасля ліквідацыі уніі ў 1839 годзе ўсё не маскоўскае у нас ліквідоўвалася. Іканастасы, арганы, старыя рукапісы, усё, што не ўпісвалася ў іх накапыл. Добры прыклад Жыровіцкі манастыр. Уявіце сабе, што там дагэтуль перамалёўваюць і перабудоўваюць старую спадчыну, каб было менш аўтэнтыкі, то бок больш пазалоты. То бок працэс расцягнуўся больш чым на 200 гадоў. Працэс забойства нашай праваслаўнай традыцыі. Таму і стаўленне ў народзе адпаведнае. Узгадайце, як у адным з творам Якуба Коласа, дзе святар замест старога пісьма кладзе на прыстол томік Пушкіна, каб людзі яго цалавалі. Ну якая розніца? Тыя ж ніколі не прачытаюць, якая там кніга насамрэч ляжыць. Усе гэтыя прысланыя з Саратава і Кастрамы бацюшкі, якія былі па факце расійскімі чыноўнікамі і стваралі з праваслаўя такі вялікі, буйны антыбрэнд. Не выпиши ты за здоровье нашего атамана. Для проверочки до дна. Подает. Испугать думаешь? Меня, православного батюшку? И чем? Народ тое цудоўна бачыў, і яно нават замацавалася ў фальклорнай традыцыі. Глядзіце, напрыклад, у народным сонніку этнаграфічным чытаем пра сны. Папа бачыць, трапіцца якое ліха. Ці вось як поп па вёскі ідзе, дык пажар. Яшчэ горш ва сне цалавацца з бацюшкам, бо гэта на хваробу. Святар, які прыйшоў у ва сне да вас, з вялікай верагоднасцю д'ябал. Царква – гэта турма і гэтак далей. То бок, вялікі беларускі народ усё адчуваў. Не сваё, не трэба нам дурыць галаву. Хаця, дарэчы, пайсці ў псаломшчыкі ці ў святары часта было адзіным шляхам паратунку для нашай дробнай шляхты. Бо імперія хацела ўсіх запісаць у батракі. Таму шмат хто пайшоў у святары, і так і ў нас, і ва ўкраіне было. Таму акурат мясцовыя святарскія дынастыі у нас часта маюць сваю вельмі глыбокую і старую гісторыю. На жаль, іх ужо знішчылі бальшавікі, але гэта адбылося крыху пазней. Пасля рэвалюцыі, у кароткі перыяд БНР, нашы дзяржаўныя айцы чамусьці пытаннем царквы і яе прыналежнасці не цікавіліся. Невядома, можа часу не было, таму што яны былі сацыялістамі і тупа не цікавіліся гэтым. Таму, як не дзіўна, тэма беларускай аўтакефальнай царквы, якая падпарадкоўвалася не Маскве, а наўпрост Канстантынополю, паўстала ў 1920-х. На хвалі часовай лібералізацыі ўжо ў БССР. Найбольш заўважнай фігурай там быў першы настаяцель беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы мітрапаліт Мельхіседек. Ён загадкава і раптоўна, на жаль, памёр падчас паездкі ў Маскву ў 1931 годзе. Дзесьці мы такое ўжо чулі. Усіх астатніх расстралялі і пасылалі бальшавікі. Тую аўтакефалію Канстантынополь не прызнаў, але і гэта не мела ўжо асаблівага значэння. Бо пры Сталіне трындзец, татальны трындзец прыйшоў ужо прыблізна ўсім. Хто ў маскоўскім патрыархаце, хто не маскоўскім, там не разбіралі. Што ў нас было з царквой пры бальшавіках, я думаю, не трэба тлумачыць. Храмы спраўна пераўтвараліся ў зернесховішчы, спортзалы ці руйнаваліся. Святароў забівалі ці ссылалі ажна з сем'ямі.
А тэма насамрэч на асобную серыю. Больш пашчасціла тым святарам і церквам, якія пасля 1921 года апынуліся ў Польшчы. Там польская аўтакефальная праваслаўная царква і яе, што вельмі важна, Канстантынополь вызнаў. Другая сусветная, як не дзіўна, адраджэнне царквы. Так, немцы зноў дазволілі службы, адкрылі церквы. І тут пытанне на $1 мільён. Як вы думаеце, скажыце-ка ласка, хто ўзяў ды адрадзіў маскоўскі патрыархат? Тут і зараз будзе якое-то, хто хоча стаць мільянерам. Але правільны адказ вельмі просты. Сталін у 1943 годзе. І паставіў ён свайго патрыарха Сергія з тытлам маскоўскі і ўсія Русі. Каб не прайграць канкурэнцыю немцаў, маўляў, там з царквой все ок, а ў нас па тыпу не ок. Ну, трэба нейкі прыярытэт. Таму сённяшняя РПЦ, а таксама беларуская праваслаўная царква маскоўскага патрыархату выводзіць сябе, ад Сталіна. Вось цяпер жывіце з гэтым. У нашым беларускім выпадку свая праваслаўная царква засталася только у эміграцыі. Тыя святары, хто ў 1944 годзе паспелі выехаць на захад, арганізоўвалі церквы і прыходы ў Штатах, Аўстраліі, Вялікабрытаніі, Канадзе, Германіі. Пасля 1991 года, у адрозненне тых самых украінцаў, якія файзіліся за кожную сваю царкву, кожны прыход і кожны манастыр, і ўрэшце займелі сваю аўтакефалію, за што рэспект, нашы праваслаўныя іерархі спакойна працягнулі жыць у лоне расійскай праваслаўнай царквы. То бок зараз існуе беларуская праваслаўная царква маскоўскага патрыархату, нашчадак той сталінскай царквы і рэгіянальная адзінка РПЦ. Тут уваходзіць у склад Расіі как бы ўжо не патрэбна. Все адбылося. Царква, атрымліваецца, проста паўтарыла лёс русіфікаванага народу, які выбраў сабе ў 94 годзе чалавека, які называе сябе праваслаўным атэістам. Глядзіце тэзісна, што мы маем тут і цяпер. Партрэты цара Мікалая II ў беларускіх церквах. На чорт ён нам патрэбна, незразумела. Беснаватую матушку Гаврыілу з агромістым такім катом-пушком, якая благаслаўляе АМОН і праклінае пратэстуючых. У яе, дарэчы, пра пушка нават марозіва было, калі не памыляюся. Елізаветінскі манастыр, які данаціць на герояў, у дужках, зразумела, СВО. Ну і мітрапаліта Веніаміна, які крышыцца з ментамі і как бы вось гэта ўсё. Можна смела казаць, што сёння беларуская праваслаўная царква ўсяго толькі беларуская, толькі па тэрытарыяльнай прыналежнасці. А так гэта как бы расійская праваслаўная царква. На жаль. Прикрепивших чужеродных, но якобы свой национальный червоный белый стяг, как разъяренное стадо вопят на весь город бесовские выкрики. Слухайте, давайте будем некие вынікі подбивать. Магчыма, гэта ўсё не так важна. Большасць у нас, конечно, калі не атэісты, дык у царкву заходзяць толькі на Пасху ці пакрысціць дзяцей. І тое, на ўсялякі выпадак. Намінальна. Якое гэта ўсё мае значэнне? Лічыцца, насамрэч, ёсць думка, што мае. Праваслаўе у нас гэта как бы дамінуючая канфесія. І тут пытанне не толькі ў тым, на якой мове ідзе богаслужэнне, зусім не. Пытанне, хто ставіць кіраўніка царквы. Якую палітыку ён праводзіць, якую палітыку праводзіць на месцах. Гэта пытанне самастойнасці і суверэннасці. Не толькі царквы, але і ўсёй нашай дзяржавы. У 2019 годзе на Раство украінцы нарэшце дамагліся ад Канстантынополя томас, то бок афіцыйную паперу, кананічнае права на аўтакефалію. У маскалёў падгарэла адразу, бо іх ж тренд які? Адна вера, адзін народ, кананічная тэрыторыя і ўсё гэта. Але асяродкі маскоўскай царквы ва ўкраіне аказаліся асяродкамі калабарацыі і прарасійскай прапаганды. Кіеўская лаўра, вялікае, ледзьве не святое месца у тым ліку. То бок, разам яно існаваць ніяк не магло. Карацей, была адноўлена гістарычная справядлівасць. Да 14 праваслаўных памесных церкваў свету дадалася яшчэ адна, украінская. Аўтакефалію маюць, калі што, польская, чэшская, сербская, румынская, эстонскія праваслаўныя церквы. Але не мы, не беларусы. Мы, беларусы, пакуль пра гэта можам толькі памарыць. Або набліжаць гэты момант. І неважна, ці вы з'яўляецеся там шчырым вернікам і нават пасціцеся па календары, ці вы проста спачуваеце, ці вы агулам не верыце ні ва што. Гэта пытанне незалежнасці і нацыянальнай бяспекі. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Нагадваю, што ў апісанні гэтага відоса ёсць усе інструменты на той выпадак, калі вы захочаце стаць супорцерам нашага канала. Так што дзякуй за прагляд і дзякуй за донат. Давайце беларусець разам.